Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і абмяркоўваць усё гэта, прычым з гістарычнай перспектывай мы будзем з маім госцем, гісторыкам Алесем Пашкевічам. Добрый дзень, спадар Алесь. Добрый день. Спадар Алесь, мне тут вельмі пашчасціла, таму што вы тут у нас, умоўна кажучы, два в адным. Вы не толькі гісторыкі, можете на падзеі паглядзець ось прафесійнага пункту гледжання як гісторык, але да ўсяго яшчэ і чалавек актыўны, які быў у палітычную, грамадзянскую актыўнасцю, нават у пэўным сэнсе, але прынамсі ведалі і сачылі за ёй. Таксама можете прасачыць тэндэнцыі як чалавека, які сачыў, а не жыў там у сваім нейкім пухіры за тым, што адбывалася. І вось з гэтай нагоды я хацеў бы з вами пачаць з вашага ж допісу, які вы зрабілі у сябе ў Фейсбуку. Дарэчы, раю ўсім подписывацца ці там заходзіць, дасылаць запыты на сяброўства. Не мае свайго тэлеграм-канала спадар Алесь, але у Фейсбуку можна прынамсі подписывацца і чытаць яго допісы, якія, як па мне, вельмі такія актуальныя, вельмі востры на язык у нас гісторык наш Алесь Пашкевіч. Так вось, тэма адзінства. Вы на яе звярнулі увагу, прычым пішаце так: адна з распаўсюджаных формаў плакання ў сацыяльных сетках — гэта плаканне пра адсутнасць у беларусаў адзінства, ад чаго, маўляў, і ўсе нашыя беды цяперашнія. Ну, я думаю, што ні я, ні вы не здзівімся, калі я дадам, што не толькі цяперашнія, але і ўсе ранейшыя беды не адзін раз нам казалі пра тое, што няма адзінства, з-за гэтага ўсе нашыя беды і гэтак далей. Вось пра гэтае адзінства мы чуем увесь час, праўда, час ад часу нам далятаюць такія думкі, што да не трэба ніякага адзінства, наадварот, прыгажосць у гэтым неадзінстве, умоўна кажучы. Так вось, давайте і з гістарычнага і сённяшняга пункту гледжання і досведу. Што гэта за такое чароўнае адзінства, якога беларусы ніяк не могуць дасягнуць і якое з-за сваёй недасяжнасці не дае нам магчымасці пазбавіцца ад бедаў і ўчорашніх, і сённяшніх, і заўтрашніх? Ну, тут, кажучы, і сучаснага пункту гледжання, і гістарычнага, калі параўноўваць, то нельга сказаць, напрыклад, што у беларусаў ніколі не было адзінства, што яны заўсёды былі раздробленыя, што і не маглі нічога такого супрацьпаставіць і сваю еднасць нейкім заварожым сілам. Таму што вот я, напрыклад, калісьці абараняў дысертацыю па барацьбе беларусаў у заходняй Беларусі, у Польшчы, па парламенцкай барацьбе, якраз разглядаў там пытанні выбараў у Сейм. І магу сказаць, што, напрыклад, беспрэцэдэнтнае адзінства было ў 22-м годзе, калі беларусы в першы раз удзельнічалі ў выбарах у Сейм, былі вялікія спадзяванні з гэтым звязаныя, што вось у парламенце можна дабіцца нейкіх палёгкаў для нацыянальнага жыцця ў польскай дзяржаве. І тады было проста такі, суцэльнае адзінства. Ад камуністаў да хрысціян-дэмакратаў усе ішлі ў адным блоку, і нацыянальнай меншасці ўсёй Польшы аб'ядналіся ў адзін блок, і толькі маргінальныя сілы былі супраць. Таксама адзінства было такое, прынамсі такіх нацыянальных, дэмакратычных сіл, было збольшага ў канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, калі вось была перабудова ў Савецкім Саюзе, калі ўзнікаў Беларускі народны фронт, які там усіх з сабою разам аб'ядноўваў фактычна ўсе такія сілы да пары да часу. Ну і мы бачылі таксама адзінства ў 20-м годзе, такое, што вось проста, ўся краіна пару месяцаў была проста такая вось, тыя людзі, якія хацелі звяржэння Лукашэнкі, хацелі зменаў улады ў Беларусі і свабодных выбараў, забыліся пра ўсякія супярэчнасці і рабілі агульную справу. То бок гэта не з'яўляецца нечым такім вось у нас нонсенсам, што мы на гэта не здольныя. Мы на гэта здольныя, як і іншыя народы, але гэта бывае толькі тады, калі ёсць нейкая блізкая дасяжная мэта, зразумела, дзеля чаго гэта, зразумела, якіх мэтаў можна дасягнуць, і тады сапраўды ўсе забываюцца супярэчнасці і дзеля гэтай мэты працуюць разам. А вось калі вось такая статычная сітуацыя, як цяпер, калі вось, ўжо, можна сказаць, невядома, калі там для нас адкрыецца это акно магчымасцяў,
невядома як ну, за што канкрэтна тут супраць чаго і як змагацца. Тут, конечно, уже вялікі разнабой адбываецца, тут уже такога адзінства немагчыма дасягнуць, каб усе думалі аднолькава, таму што у кожнага свае падыходы, кожны мае сваю, скажем, пазіцыю, сваё бачанне, і просто так вось на доўгатэрміновую перспектыву, на гады адмовіцца ад сваёй думкі ніхто не хоча. І гэта сітуацыя абсалютна нармальная з пункту гледжання і гісторыі, палітыкі, таму што так адбываецца заўсёды ва ўсіх. Ніхто не можа так забяспечыць адзінства нейкага руху на проста дзеле на нейкую такую вельмі агульную стратэгічную мэту на цэлыя гады ці дзесяцігоддзі. Такім чынам, умоўна кажучы, вось калі мы збудзем сёння, вот менавіта сёння, ну, да прыкладу зараз вот на канферэнцыі «Новая Беларусь» узнікне пытанне пра аб'яднанне нейкае, адзінства нейкае, то адпаведна узнікае пытанне, на якой платформе, на якіх каштоўнасцях будзе грунтавацца і будавацца гэта адзінства. А адказу, я так разумею, няма. Адказу на дадзены момант, вядома, няма. Таму што адныя хочуць, мы як бы ўсе, в прынцыпе, хочам, каб Беларусь была вольная ад лукашызму, але якой гэта Беларусь мае быць пасля таго, ну, тут вельмі грунтоўна разыходзяцца пазіцыі, а паколькі гэта ўсё вызваленне ад лукашызму у нас недзе там на далёкую перспектыву, на вось проста сёння і цяпер вось яно не прадбачыцца, то натуральна, што кожны будзе бараніць сваю думку. А галоўнае, што ёсць таксама пытанне адносна тактыкі, таму што адныя лічаць, што трэба так рабіць, іншыя лічаць, што трэба рабіць так. І вось проста, каб само жыццё ставіла нас перад тым, што можна рабіць толькі так, а не іначай, ну, такой сітуацыі сёння няма. Таму я думаю, што на канферэнцыі «Вольная Беларусь», на ўсіх іншых падобных канферэнцыях ніякага вось такога глыбокага адзінства больше, чым цяпер дасягнуць апрыёры не ўдасца, таму што няма такой вось гэта магчыма толькі ва ўмовах, калі мабілізацыі грамадства, а мабілізацыя робіцца пад канкрэтныя праекты. Ну і добра будзе, калі проста мы не вельмі моцна пасварымся на этой канферэнцыі, скажем так. Ну да, але вот тут у вашым гэтым допісе, да якога я апелюю, я, дарэчы, звярнуся і да вашых іншых допісаў, але вы пішаце пра тое, што прыкол у тым, што часцей за ўсё гэтыя самыя нараканні аб адсутнасці адзінства паходзяць. Ну і далей, каму цікава, пачытаюць, але давайте вот паслухаем, ад каго яны часцей за ўсё паходзяць гэтыя заклікі, і што не так з гэтымі вось тымі, ад каго яны паходзяць? Ну, і тут яно звычайна проста, калі чытаеш нейкія такія заклікі да гэта адзінства, да таго, што вось давайте аб'яднаемся, то гэта і паходзіць, напрыклад, ад крытыкаў з боку галоўнага сённяшняга інтэграцыйна-беларускага цэнтра, гэта офіса Святланы Ціхановскай, кабінеты і так далей. Ну, гэта самая цяпер галоўная беларуская інстытуцыя, якая прадстаўляе беларускія дэмакратычныя сілы звонку і таксама ўнутры як бы з'яўляецца кансалідацыйным цэнтрам. І вось людзі звычайна, якія выступаюць, гавораць пра тое, што давайте аб'яднаемся, то гэта як бы яны маюць на увазе, што давайте аб'яднаемся супраць манаполіі там ці чаго-небудзь такога офіса Святланы Ціхановскай, давайте вось скінем гэты неэфектыўны, на іх думку, орган, і тады вось называецца эту і ў сваім і тады вот у адзінстве, у адзіным беларускім грамадствам створым нешта новае. Ну, але тут тады ўзнікае проста пытанне, на якой платформе аб'ядноўвацца, і часцей за ўсё проста выглядае, што людзі, якія выклікаюць аб'яднанне, яны ставяць задачу, што аб'ядноўвайцеся вакол мяне, аб'ядноўвайцеся вакол таго, што прапаную я. І таму што, ну, звычайна яны вельмі моцна крытыкуюць усіх, якія там ось людзей, якія з імі не згодныя, прапануюць аб'ядноўвацца, але тут якраз усё і пытанне ў тым, што гэтыя людзі маюць сваю канкрэтную нейкую погляды на тое, як мае быць, і гэтыя погляды не супадаюць з поглядамі іншых людзей. І пытанне, напрыклад, калі я не згоден з гэтым чалавекам, то чаму я павінен вакол яго аб'ядноўвацца, дзеля чаго? І гэта не толькі я такое пытанне задаюць пытанне шмат іншых людзей,
І, адпаведна, ніяк аб'яднанне ў такім выпадку яно немагчымае. Просто таму, што зноў-такі, што гэта чалавек цягне коўдру на самога сябе, а не сапраўды хоча, каб аб'ядналіся супраць нейкай іншай ідэі. Таму што калі чалавек хоча, каб аб'ядналіся супраць іншай ідэі, тады ён сам павінен адмовіцца ад сваёй, павінен прыняць чужую ідэю. А гэта, як правіла, такія вось людзі, яны не гатовыя да гэтага. Яны лічаць сваю ідэю найбольш трымальнай і адзінаправільнай, часцей за ўсё. Ну вот вы кажаце, что трэба вот яны ставіць за мэту там типа давайте аб'ядноўвайцеся вакол мяне і я тут буду таким вот лідаркай наўзамен вот гэтых вот. Ну а можа-то калі пачытаць, напрыклад, то мэта ставятся не такие меркантыльные, что я хочу стать лидером ці лидаркай, а за мэту все-таки счастье Беларуси. Тому что калі почитать один з апошніх допісаў аднаго з самых затятых апошняга часу крытыкаў офіса Ціхановскай і увогуле ўсёй гэтай газпрамаўскай агентуры, то вось там фраза про тое, что ліквідаваць галоўную перашкоду. Офіс Святланы Ціхановскай ляжыць гнілой калодай на шляху беларускага развіцця і барацьбы за вольную Беларусь. Ну вот, прыбраць гэтую гнілую калоду, і ўсё вам добрае, і шлях да беларускага развіцця, і шлях барацьбы, ўжо вольны, свабодны, ідзі, толькі калоду гэтую прыбраць. Дарэчы, допіс гэты таксама прыбраў аўтар гэтага допісу са сваёй стужкі ў Фейсбуку чамусьці. Вот, я абнаўляю, але чамусьці яе нема. Але вот, можа быць, сапраўды так, прыбраць эту гнілую калоду, і будзе шчасце нам у беларускім нашым развіцці. Мне просто вельмі сумнеўна, таму што для людзей сапраўды дзейных, для тых, хто сапраўды здольны неяк працаваць, аб'ядноўваць людзей вакол сябе і прапаноўваць альтэрнатыву, што гэта гнілая калода, як па выказванню Зянона Пазняка, яна сапраўды можа вельмі замінаць. Таму што надалей там, напрыклад, у Пазняка ёсць у тым самым допісе, які, як вы кажаце, ужо прыбраны, была таксама прапанова, што вось трэба там адмовіцца ад грантаў і будаваць там сваю дзейнасць на нацыянальным бізнесе і тады такім чынам аздаравіцца і працягваць гэту самую і весці ўжо правільную дзейнасць па аб'яднанню, па змаганню і гэтак далей. Ну, але пытанне, чым тут замінае тая самая Святлана Ціхановская? Вось калі гэта гнілая калода ляжыць, ты тады, калі ты грошы бярэ грантавыя, супраць якіх ты выступаеш, а ёсць грошы ад бізнеса беларускага, дык ты вазьмі гэта грошы ад бізнеса, вазьмі сабе іх акумулюй свой праект, абыдзі гэтую калоду гнілую, ідзі. Абыдзі калоду, а тады ўжо людзі пабачаць, што ты круцейшы, што ты лепш спраўляешся з тымі абавязкамі, што ты цябе грошы там больш прыстойныя, чым ты, якія мае Ціхановская. Ну і самі да цябе пацягнуць, самі ад цябе адыдуць, а тая гнілая калода сама сабой згніе. Дагніе, таму што ўсе пабачаць, што яна не мае рацыі. І тут якраз пытанне ў тым, што ўсе так прапануюць тэарэтычную альтэрнатыву, і Пазняк, напрыклад, прапануе ўжо 30 гадоў, міграцыйны стаж у яго больше, чым у каго-небудзь іншага. І што можа быць правільна і гаворыць, я таксама можу сказаць, я двума рукамі прагаласую за тое, што хай будзе так, хай будзе там нацыянальны бізнес, фундуе ўсё астатняе. Ну чаму ж он не зрабіў сам? Чаму ён не стварыў дзеяздольную арганізацыю, якая была б сапраўды альтэрнатывай рэальнай? А чаму ён хоча будаваць будынак не з падмурка, са страхі? Маўляюць, давайте зразу знішчым офіс Ціхановская, да і пачнем нешта на ім будаваць. Будуйце паралельна, калі вы гэта сапраўды можаце. Я тут прывяду нават прыклад такі такі гістарычны, што калі Ленін у пачатку 20-го стагоддзя раскалоў СДРП і стварыў партыю бальшавікоў, то ён сказаў, што трэба партыю ордэн мечаносцаў.
ну, разышоўся ў гэтым пытанні са сваімі паплечнікамі і стаў эту партыю ствараць і ствараў. Ён не патрабаваў, што няхай вот, маўляў, гнівая колода меншавіцкая называецца, зразу сыдзе з гэтага са свайго шляху, там усякія эсэры, там іншыя канкурэнты, а будаваў сваю партыю, як умеў, як лічыў патрэбным. І з яго там, можа, там нават і смяяліся і казалі, што, маўляў, што ну, не тое ён робіць. Ну, от рабіў, і ў пэўны момант это і аказалася, што яго партыя ёсць. Ён мог сказаць, што ёсць такая партія ў 17 годзе, таму што эта партыя была. А ў Пазняка я не бачу гэтай партыі, скажем, і не бачу яго на руху нейкага моцнага і здольнага на нейкія альтэрнатыўныя дзеянні. Ну, а прапановаць, што хай вот усе распусцяцца і мне расчысцяць дарогу, ну, это кожны можа. Але я думаю, што ўсё ж такі ну, трэба гэта даказваць справай, а не словамі. Давайте мы зробім невялічкую паузу, тому что тут у нас разгарэлася у каментарах дыскусія, пачатак якой заклаў каментатор под нікам Тонія Крэгер, які перадаў пытанне да гісторыка, чыя пагоня. Прыйшла Даша Шымкунайте, якая Діана, дакладней Шымкунайте, якая, як разумею, літоўка, жыве ў Літве, якая кажа, што не ваша. Харри Дэвідсон піша, а чия? Ну, яна дае ў адказ у прэзідэнта Літвы на сцяне вісіць. Поняў? Так вось, дарэчы, вот мне цікава ваш адказ. Чия пагоня? Пагоня наша і пагоня літоўская, пагоня агульная. Гэта спадчына Вялікага княства літоўскага, а паколькі мы літоўцы апелюем да ў сваім нацыянальным быцці да гэтай спадчыны, на яе абапіраемся, то яна аднолькава прыналежыць як гістарычны сімвал абодвум народам. Што і в прынцыпе асобілася ў тым, што ў пачатку 90-х гадоў яна стала дзяржаўным гербам абедзвюх дзяржаў і сімвал і нацыянальным сімвалам, аднолькава шанаваным прадстаўнікамі абодвух народаў. Я лічу, што гэта пытанне штучна прыдуманае, гэту спадчыну падзяліць нельга, так проста ўзяў, што гэта наша, гэта ваша, яна вельмі моцна пераплеценая, таму я не бачу тут вялікіх праблем, калі і беларусы, і літоўцы будуць гэту спадчыну шанаваць, і гэту сімвалы будуць кожны па-свойму мець у сваім сэрцы і душы, скажем так. У нас мы ад яе адмовіцца не можам, літоўцы таксама адмовіцца не могуць, і я не думаю, што гэта вельмі канструктыўна наконт гэтага весці такія спрэчкі і атручваць наша ўзаемнае служыццё. Ведаеце, я чаму зачапіўся за гэтую спрэчку, якая пачалася, таму што неяк я жартам спытаўся у свайго сябра, літоўскага палітолага Віціса Юрконіса, ну так пажартаваў з ім на адной канферэнцыі, як пагоню дзяліць будзем. А ён кажа, а ніяк мы пагоню дзяліць не будзем, таму што у вас пагоня, а у нас, у літоўцаў, Віціс. Таму як мы што тут мы будзем дзеліць? Кожны застаецца пры сваім. Вось, по-моему, добры, выдатны адказ літоўца на вот гэтае правакацыйнае пытанне. Але давайте вернемся да нашай размовы. Мне ведаеце, што спадабалася у гэтым сваім допісе. Вы пішаце, я цытую, «Праўда, ёсць адна фундаментальная каштоўнасць, якая ўсіх нас аб'ядноўвае натуральным чынам. Гэта незалежная Беларусь». Што праўда, далей вы пішаце, што і на падставе гэтай фундаментальнай каштоўнасці дасягнуць нейкай еднасці адзінства там даволі складана, прынамсі, і сёння немагчыма. Што так? Я б тут сказаў бы, што проста яна занадта фундаментальная для таго, каб быць аб'яднаўчай у нейкай такой блізкай перспектыве на бягучы дзень. Таму што заўсёды ёсць такія стратэгічныя мэты, ёсць мэты тактычныя, і калі часта па стратэгіі, стратэгічных мэтах ва ўсіх падобнае бачанне, то па тактыцы вельмі часта ўсё разыходзіцца. Так і тут з гэтай вось фундаментальнай каштоўнасцю. Фундаментальная каштоўнасць, безумоўна, усе, прынамсі, людзі, якія мыслячыя пра гэта думаюць, так, я бачу, там у мяне ў каментарах былі такія заўвагі, што, маўляў, што ёсць людзі, которые ввогуле пра гэта не думаюць, там, проста людзі, якія там жывуць у Беларусі і не задумваюцца пра тую самую незалежнасць. Ёсць
это так, але хаця гэта ўсё пытанне называецца, наколькі гэта ўсё ўспрымаецца, артыкулюецца, потому что з тымі людзьмі не ўсё так проста. Але я, маючы на увазе тых людзей, которые належаць да такой актыўнай грамадзянскай супольнасці, якія ўвогуле вядуць пратэспрэчкі, калі кажучы вось шчыра, ніколі не бачыў, каб у нашых асяродках развівалася так дыскусія, трэба нам незалежнасць, не трэба, ці трэба яе пазбавіцца. Наконт гэта кансэнсус, то ёсць мы Беларусь наш дом, Беларусь наша дзяржава, Беларусь павінна быць незалежнай, вольнай, а вось якое яна пасля павінна быць, это ўжо тут пытанне, тут можна ўжо гэтыя дзіды скрыжоўваюцца, таму што адны думаюць, што яна павінна быць такая вось стаять на пазіцыі такой радыкальнай беларускага нацыяналізму, іншыя за грамадзянскі патрыятызм, іншыя такія, што па-рознаму бачаць тое, як яна мусіць быць пабудаваная, на якіх асновах, якая там мусіць быць геапалітычная арыентацыя, ці павінна яна ўваходзіць нейкія там структуры інтэграцыйнай еўрапейскай, ці яна павінна мець нейтралітэт і так далей. Тут вялікая такая разбежнасць гэтых думак, бо тут ужо ідзе гаворка пра нейкія бягучыя сённяшнія справы, пра нейкія канкрэтыку, ўжо не пра такія фундаментальныя каштоўнасці. І калі на ўжо не фундаментальных каштоўнасцяў адзінства сапраўды ёсць, то ўжо далей распадаецца на розныя плыні. І таму менавіта гэтыя фундаментальныя каштоўнасці, калі гаворка ідзе пра бягучую палітыку, пра бягучую грамадскую дзейнасць, яны ўжо не працуюць. Тут ужо трэба, тут ужо аб'яднанне звычайна ідзе вакол канкрэтных кампаній палітычных, скажу так. Это ці то это выбары, ці то это нейкая вайна якая-небудзь, не дай Бог, пачалася, і ўсе мабілізаваліся у абароне ад ворага і гэтак далей. Гэта трошкі іншая рэч. Таму я і кажу, што гэтая фундаментальная каштоўнасць ёсць, но яна не аб'ядноўвае у бягучы момант. Але тым не менш, вы ўсё ж таки сваё бачанне таго, якія там сферы дзейнасці, там платформы, там ці там не фундаментальныя, но тым не менш, якія могуць, дзе сапраўды магчымае адзінства ў дзеяннях і думках, яны ёсць. Якія гэта? Это я думаю, што это перадусім это тыя, якія аб'яднаўчыя незалежна ад палітычнай нейкай арыентацыі. Гэта сферы адукацыі, культуры, сферы праваабароны, сродкаў масавай інфармацыі, гэтак далей. Гэта і гістарычна, і, скажем так, і на бягучы момант шмат прыкладу таго, калі людзі ў гэтых структурах працуюць згодна, без нейкіх там, называецца, вялікіх канфліктаў, нягледзячы на свае нейкія палітычныя падзелы і нягледзячы на рознае бачанне сваёй будучыні і сучаснасці Беларусі. Мы цяпер ведаем, што у нас ёсць там і выдавецтвы, напрыклад, там і культурныя нейкія установы, там якія проста не робяць розніцы паміж, калі, напрыклад, выдаецца кніжка якая-небудзь у выдавецтве, то не маюць значэння там палітычны погляд аўтара, галоўна, каб яна была цікавая, таленавітая і каб яна прадавалася, скажем так. І я, прынамсі, ведаю знаёмых выдаўцоў, которые трымаюць такой думкі, што прыносяць рукапіс, глядзяць і гавораць, што гэта пойдзе, гэта цікава, гэта будзе чытацца, а каго ён там падтрымлівае, там Ціхановскую, Пазняка ці яшчэ каго-небудзь, гэта іншая рэч. Як і таксама мерапрыемствы, напрыклад, адбываюцца некаторыя на розных культурных прасторах, што могуць быць самыя розныя, могуць прыйсці і прыхільнікі адной плыні і прыхільнікі другой плыні, і гаспадары гэтай пляцоўкі яны над гэтымі падзеламі. Гэта ўсё цалкам рэалістычна, і так яно у прынцыпе павінна быць. Таму што культура там і ўсё астатняе гэта нейкія адукацыя, абарона, гэта гуманітарная нейкая дапамога, ўсё астатняе гэта тое, што дзе не можа быць, дзе не павінна быць ніякіх спрэчак, хаця яны, конечно, здараюцца. І, напрыклад, я яшчэ вспомню прыклад з гісторыі, што ёсць такая знаёмая фатаграфія з 30-х гадоў заходняй Беларусі, дзе сядзяць
такі радыкальныя камуністычны прадстаўнік такой камуністычнай паэзіі, Максім Танк, будучы народны паэт Беларусі, і Наталья Арсеньева, якую вось цяпер, якая, як вядома, з біяграфія зусім іншая, якая не была там камуністкай, якая не, ну і пазней у яе там біяграфія, што яна знаходзіць, ну, не, ну, склалася зусім іначай, чым Максіма Танка, а вось там яны сядзяць удваёх на фотцы на нейкім культурным мерапрыемстве у 30-е гады, і знятыя як бы разам. Таму што яны адзін аднаго як бы цанілі як творцаў, а тое, што паміж імі былі палітычныя рознагалоссі, гэта ў гэты момант не мела значэння. Ну і так я думаю, што гэта нармальная сітуацыя, так яно і павінна быць. І, дарэчы, я сам з гэтым часта сутыкаюся ў сваім там як бы уласным жыцці, што калі там можа там у Фейсбуку з кімсьці там сваришся, з кімсьці там нейкія дзіды скажоваеш, там лет там не праклёны адзін аднаго, скажем так, а пасля вот у нейкіх там іншых сферах, калі там не даводзіцца супрацоўнічаць ужо у нейкім рэальным жыцці, па нейкіх рэальных праектах, ці некую там дапамогу аказваць, ці што, то ўсё нармальна без всякіх там пытанняў адбываецца. Таму што гэта, ну, вельмі важна разумець, што гэта ёсць такія, ну, дзеляцца гэта ўсё ж такі, ёсць падзел такі вось палітычны, нейкі такі светапоглядны і проста чалавечыя адносіны і, ну, і таксама прызнанне, напрыклад, таго, што так чалавек можа быць невыносны ў нейкім плане і памыляецца у нейкіх там палітычных сваіх упадабаннях, але тым не менш ён умее рабіць добрую справу у іншай сферы, якая, ну, і яму гэта даецца належнае. Я, дарэчы, так вымушаны прызнаць, што я тут памыліўся. Допіс гэты, на які Зенона Станіславовича, які вот там я цытаваў, ён сапраўды ёсць, я просто там как бы штосьці не так прачытаў, не так заўважыў. І, дарэчы, я вярнуся да гэтага допісу. Мне падаецца, ён заключная частка яго вельмі важная, каб прасачыць магчымыя перспектывы беларускай эміграцыі. Зенон Станіславович піша: з цягам часу, калі самаструктураванне і самаразвіццё беларускай эміграцыі набудзе шырэйшы працяг і лепшы нацыянальны ўзровень, тэндэнцыі кансалідацыі павялічыцца і стане магчымым стварэнне усеагульных беларускіх прадстаўніцтваў. Ну, не будзем ужо казаць пра тое, якім чынам гнілая калода офіса перашкаджае самаструктураванню і самаразвіццю беларускай эміграцыі, але вы мне скажаце, як гісторык, ведаючы, можа быць, в прынцыпе, гісторыю беларускай эміграцыі і ўвогуле беларускае грамадства, ці ёсць спадзевы, што сапраўды беларускае грамадства, асабліва эміграцыя, дыяспары беларускія, колькі б мы не казалі, колькі зараз там беларусаў у эміграцыі, там 300, 500, мільён, але ці магчыма вось гэта такое сапраўды самаструктураванне і самаразвіццё да такога ўзроўню, каб, ну, нешта такое сапраўды сур'ёзнае стварыць, не кажучы ўжо пра тое, каб хаця бы не знікнуць, не распыліцца па тых этнасах, у якіх мы зараз жывем. Я тут скажу так, што гэта ўсё магчыма, і самаорганізацыя і структураванне як такая моцная сіла, але только тады, калі мы будзем, ну, зыходзіць з таго, з адэкватных уяўленняў пра тое, што сябе уяўляе сучаснае беларускае грамадства, у тым ліку і эміграцыйнае, і будзем скіроўваць свае высілкі на працу менавіта з гэтым рэальным грамадствам, а не з нейкім прыдуманым там фантомам, якім ён мусіла быць, ну, якога рэальнасці няма і невядома, як яго ствараць. І вось гэтым такая супярэчнасць гэтага допісу спадара Зенона, што там ён такі вось пункт прыводзіць, акрамя ўсяго, што там яно павінна, это грамадства там быць вот такое, там ужо, ну, наколькі разумею, беларускамоўнае, павінна быць яно там ўсё гэтых нацыянальныя ідэалы прытрымлівацца. Ну, наколькі разумею, яно павінна трымацца той, быць аб'яднанае той канцэпцыі беларускага, скажем, руху, беларускай
беларускай дзейнасці, якую прытрымліваецца сам Зянон Пазняк. То бок яно павінна быць вот такім вось. І толькі пасля таго, як ён стане такім, тады яно дасягне таго ідэалу, пра які піша вось Пазняк, працытаваны вамі апошнім абзацы. Ну, я думаю, што гэта вельмі небяспечныя такія ілюзіі, вельмі небяспечны занятак у гэтым плане, што проста браць і накладаць нейкія пажаданыя схемы, не без залежнасці на тое, што ёсць рэальна. А рэальна, беларусы не беларускамоўныя, беларусы, скажем так, не аб'яднаныя вось гэтай вось такой вось традыцыйнай культурай беларускай, што беларусаў, то яны аб'яднаныя на трошкі іншай падставе, на той самай, што яны паходзяць з Беларусі, што яны шануюць Беларусь як сваю радзіму, што яны за незалежную Беларусь, за що такое мають ту саму цяпер таксама маюць памяць пра 20-й год, які іх там аб'яднаў. І на аснове гэтага трэба гэта ўлічваць і трэба гэта на аснове гэтага і рабіць гэтыя вось аб'яднаўчыя праекты. Замест таго, каб проста рабіць прыдуманае гэта грамадства. По вялікім рахунку. Таму што зноў-такі Пазняк гаварыў пра тое, што вось сам сабе супярэчыць у тым, што там першы пункт, што вось павінны быць беларусы вот такія, павінны там свядомыя з усіх бакоў, у тым ліку і моўным сэнсе. А другое, што, маўляў, трэба займацца бізнесам, щоб там нацыянальны бізнес падтрымліваў гэта ўсе высілкі. Але вось калі, напрыклад, я ось сабе ў галаве малюю вобраз беларускага бізнесмена, тым ліку на эміграцыі, ён мяне не асацыюецца з такім вось вобразам, які хоча мець Пазняк, што ён будзе гэта сама, што ён такі вось проста нацыянальна свядомы, беларускамоўны, і гэта падтрымліваць Зянона Пазняка і ўсё астатняе. Хутчэй за ўсё, гэта будуць іншыя людзі, якія не ўпішуцца ў гэты першы пункт, і тады пытанне, як ад іх тады браць грошы, скажем так, ад такіх людзей, якія не зусім, скажем так, адпаведныя гэтаму ідэальнаму вобразу. Карацей, тут усё такое, што Пазняк хоча нейкага такога ідэалу, скажем, дасягнуць, але апісваючы гэты ідэал, ён сабе супярэчыць літаральна ў кожным абзацы, ён не ўпісвае, не звязана это ўсё выходзіць. Таму я бачу, што это такая пастка для такіх от людзей, якія адарваных ад рэчаіснасці, адарваных ад рэальнага беларускага грамадства шмат гадоў, і якія, в прынцыпе, не хочуць у гэтай рэаліі паглынацца у тое, як гэта грамадства мянялася за 30 гадоў, што яно не засталося ў тых 90-х гадах. І таму я думаю, што гэта ілюзіі, што гэта можна так дасягнуць на гэтай вось аснове. Але ўвогуле, калі стаяць цвёрда на грэчнай зямлі, разумець, што сябе уяўляюць сучасныя беларусы, непрыдуманыя, рэальныя, чаго яны хочуць, што ім цікава, што ім патрэбна, тады шансы ёсць. Я думаю, што у гэтым кірунку, я спадзяюся, і будзе ўсё ісці. Таму што на маю думку, это адзіны кірунак, на які можна рэальна дасягнуць поспеху. Все будзе ісці. То есть само сабой мы кажам пра нейкае сапраўды самаразвіццё, самаструктураванне, ці ўсё ж таки варта, каб гэтым займаліся, выбачайце за тавталогію, нейкія структуры, і ці здольныя на такую працу структуры дэмакратычных сілаў, якія мы маем сёння, і якія такое адчуванне, што не вельмі самі разумеюць, што яны мусяць рабіць, якой стратэгіі прытрымлівацца вось па выніку шляха пройдзенага за гэтых 5 гадоў. Само сабой нічога зразумела не робіцца, што гэта мусяць рабіць нейкія і людзі, і структуры, і гэтак далей, і разумець канцэптуальна, што і як трэба рабіць. Гэта, безумоўна, ўсё важна. Калі ж казаць пра бягучы момант, то сапраўды складваецца ўражанне, што пакуль што мы на такім вось раздарожжы, што мы не зусім добра ўяўляем сабе, што рабіць у змененай сітуацыі цяперашняй,
калі ну і але я думаю что тут вялікую ролю играе тое что ситуация она тут змененая но она не до конца высветленая потому что мы будем ведаць на якім мы свеце у якім кірунку дзейнасці того калі у нашем рэгіёне усталюецца нейкая раўнавага калі будзе вядома чым скончыцца вайна ва ўкраіне ну здаецца апошнія навіны сведчаць про тое что можа быць і гэта неўзабаве будзе вядома что ну, калі усталюецца гэтая стабільнасць будзе ясна что будзе з Беларусю на бліжэйшай тамака нейкую там перспектыву які што усталюецца ў Еўропе на захадзе якія будуць змены у якім кірунку далей будзе развіццё стане ясна на якім наколькі будзе жаданне надалей гэтую дэмакратычную Беларусь з боку заходніх чыннікаў падтрымліваць то бок якія будуць рэсурсы пасля гэтага конечно будзе думаю ўжо можа цягам ну калі перамір'е эту самую ва ўкраіне будзе заключана ўжо гэтым летам ну ці гэта ці восенню сколько там заставу ну прынамсі ў гэтым годзе то ўжо у наступным годзе я думаю нешта праясніцца вось гэта вось галоўная базовая сітуацыя і выходзіць з гэтага ўжо можна будзе пачнецца новы этап і там ужо можна будзе казаць пра тое наколькі мы годна даем выклікам гэтым адказ а пакуль што ў такой вот сітуацыі мне здаецца ну цяжка пакуль што яшчэ нават з таго пункту гледжання гэтага агульнай сітуацыі ну ўжо нейкія такія далёкасяжныя перспектывы шляхі намацваць. То есть вы лічыце что нам трэба не там умоўна кажучы ну да не нам там а можа і нам таксама дымсілам не там стратэгію на бліжэйшыя 5 гадоў будаваць а рабіць такія кароткатэрміновыя нейкія планы мэты і іх дасягаць імкнуцца Ну стратэгію можна будаваць ужо як бы так спрабаваць будаваць скажем так яно гэта самое гэта як бы не шкодзіць па вялікім рахунку але ну трэба просто разумець что пакуль што ўсё ж таки сітуацыя не стабілізавалася что любая стратэгія она можа быць ну нейкімі бягучымі падзеямі просто пахаваная тому что перастаць адпавядаць рэчаіснасці Таму мне здаецца ўсё ж таки что калі будзе больш усё это высветлена калі будзе ўжо зразумелая агульная дыспазіцыя тады ўжо можна будзе рабіць этой стратэгіі планаванне на больш такім трывалым падмурку Добра А что тады казаць тым крытыкам якія толькі і папракаюць тым что няма стратэгіі няма бачання нічога не робіце нічога не прапануеце Лябедька один сядзіце пішыць канстытуцыю ўжо там 10 гадоў і ўсё новую вы мол нічога такое на перспектыву некае бачанне новай Беларусі не даеце что адказваць ім Ну, отказывайте, а что вы пропонуете? Я звычайно такое пытанне задаю. А что вот вы конкретно, без пафосу, без неких такой, без воды, без лозунгов, что вы пропонуете сами? Як вы лічыце, что трэба рабіць? Звычайно отказы такие, знаете, у таким стиле, как что ці вельмі абцякальныя, альбо вельмі фантастычныя. Тому тут, скажем так, люди патрабуюць нейкай стратэгіі, причым, што самі цьмяна часто уяўляюць, што трэба канкрэтна рабіць, або яны нерэалістычныя. Ну і таксама варта памятаць пра тое, што мы з самага пачатку казалі, што ў людзі любую стратэгію прапускаюць па свае ўласныя погляд, светабачанне. І таму, якую б там канстытуцыю Лябедька не напісаў, все равно ей нават чытаць не будуць, гаворыць, а гэта бы што, гэта не тое, што трэба, таму што гэта, вот, скажем так, а трэба зусім іншае. Што трэба, ніхто не можа сказаць. Таму тут як бы пытанне такое, што нешта такое зрабіць, нейкі дакумент, там, ці што, яка б задаволіла абсалютна ўсіх, это просто немагчыма, таму што ў кожнае сваё ўспрыманне рэчаіснасці. І таму важна, каб нешта такое мелі, каб нешта
было у, может быть, розных там людзей, якія разумелі самі для сябе, што трэба рабіць, і умелі гэта рабіць самі на практыцы са сваімі аднадумцамі. І калі вось это рэальна яны не проста прапануюць, а рэальна робяць, і гэта працуе, тады гэта зусім іншая сітуацыя. Тады значыцца, што гэта сапраўды нейкі аб'яднаўчы цэнтр вакол нейкай ідэі, вакол нейкай праграмы дзеянняў. А нешта вось такое тэарэтычна прапановваць, гэта ну, і нават без спробаў гэта самому рэалізаваць на належным узроўні, ну, гэта такі, я б сказаў бы, што ў пэўнай ступені бывае папулізм, што гэта не умеюць рабіць, а вот я зраблю. Што ты зробіш? А вот зраблю, і это, таму што гэта не умеюць. По этому колу ходзяць, і, на жаль, гэта, ну, гэта распаўсюджаная такая з'ява. Таму я ж кажу, што это не абавязкова, што тое часам не заўсёды гэта справядліва, калі гаворка гаворыцца, што от зрабі, калі можаш, то зрабі сам. Ну, это не заўсёды гэта правільна, тому што розныя сітуацыі бываюць. Але такой сітуацыі, калі ты нешта, там, скажем, маеш нейкія прапановы і лічыш, што это спрацуе, то спрабуй сам зрабіць. Калі лепш за ўсё это лепш за практыку нішто не сведчыць пра тваю рацыю. Лепш за рэальны это доказ таго, што гэта працуе. Дзякуй вялікі. Ну што ж, кожнаму рабіць сваю справу. Хтосьці займаецца адукацыйнымі праектамі, хтосьці лабіяваннем інтарэсаў Беларусі на міжнароднай арэне, а хтосьці збіраецца сіламі, каб з дарогі да беларускага шчасця скінуць гнілую калоду офіса. Ну, у кожнага свая справа, галоўнае з поўнай самааддачай гэтаму аддавацца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў гісторык Алесь Пашкевич. Подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и закидывайте свои пытанні праз донат. Мы будем бачить их на экране. Дякую великий еще раз, Олесь. До сустрэчы. Живи Беларусь. Дякую вам. Живи вечно.